Гомельскі флагман падрыхтаваў для гараджан і гасцей насычаную праграму. Адкрылі святочную раніцу спартыўныя спаборніцтвы на завадскім стадыёне. Удзельнік каманды ўпраўлення галоўнага тэхнолага Михаил Кузняцоў запэўніў, гомсельмашаўцы не толькі ў трендах машинабудавання, але і са спортом на «ты». Команда образовалась около 3 лет назад, всегда в призовой тройке. Сегодня пришли тоже за победой. В финале играем с командой корпуса сварки и окраски. Всем хорошего настроения и с праздником. Цырымонію адкрыцця ўрачыстасці папярэдзіла шэсце моладзі холдынгу ў суправаджэнні барабаннага гурту з Віцебска. Дарэчы, работнікі ва ўзросце да 35 гадоў складаюць каля чвэрці калектыву прадпрыемства. Для іх адаптацыі і замацавання створаны ўсе неабходныя умовы і працоўныя дынастыі сельмашаўцаў, таму нагляднае пацвярджэнне. Звание «Почетный гомсельмашевец» существует на предприятии уже много-много лет. И я хочу сказать, что это звание является еще одной ступенькой на пути к заслуженному работнику Гомсельмаша. И это важный этап в воспитательном таком моменте, когда новое поколение, молодежь, которая приходит сейчас, оно должно видеть, на кого им ориентироваться. Павіншаваць завадчан спяшаліся іх кіраўнікі, калегі і знаёмыя. Сярод асаблівых момантаў свята узнагароджанне лепшых супрацоўнікаў, а таксама аб'яўленне ўладальнікаў ганаровых званняў. На заводе я работаю уже 17 лет. Обязанность моя наводить красоту на нашем заводе, чтобы было все красиво и вокруг, везде радовать людей, чтобы они сидели в чистых кабинетах, чтобы в цехах был всегда порядок. Очень приятно получить грамоту от Министерства промышленности в наш праздник День машиностроителя. Спасибо большое, что ценят наш труд. Смачны гандаль, конкурсы, праца дзіцячых гульнявых зон і, вядома, выстава камбайнаў. Дзень машынабудаўніка для завадчан і жыхароў горада ў цэлым – адно з любімых свят, якое з нецярпеннем чакаюць з года ў год. Настроение шикарное, да, ощущение праздника есть, очень много развлечений, большие машины, развлечения для детей. Поздравляем с Днем машиностроителя работников, всех гомельчан. Я 20 лет проработал на Гомсельмаше. А вы? А я где-то тоже так. Начинала с токаря, потом за складом, диспетчером, старшим диспетчером. Наша гордость вот стоит рядом, поэтому нам очень нравится посмотреть, пройтись, хотя мы уже не работаем, но... Постоянно ждем этого праздника. На сёння калектыў прадпрыемства налічвае каля 14 тысяч чалавек. Усе яны адна вялікая сям'я, аб'яднаная адзінай мэтай. Менавіта іх праца ляжыць у аснове магутнай тэхнікі, якая праслаўляе нашу краіну далёка за яе межамі, а таксама забяспечвае харчовую бяспеку дзяржавы. Алеся Заяц, Сергей Калацэй, тэлерадыёкампанія «Гомель».